То есть европейцы его подтолкнули к тому, чтобы он делал подобное заявление. Как-то они борются за Украину, а Украина сама помалкивает. Ну вот он и ляпает. И какие-то там действия наших тихушек-лохушек, говорят, пригласил и прочее. Я рад, что он их пригласил. И спасибо россиянам, которые это заметили, телевизионщики. Я слышал на РТР эту передачу. Хорошо, что они посмотрели на нашу так называемую оппозицию. Никакая это не оппозиция, это бандиты. И они рассчитывают, что там они подготовят боевиков из числа белорусов, украинцев, поляков или еще литовцев. И они двинутся и захватят какой-то районный центр. Слушайте, не дай бог с какой-то территории будет осуществлена военная атака на территорию Беларуси. Война получит совершенно иное качество в Украине. Не буду конкретизировать, сам понимаешь, о чем. Як быццам бы яго прымусілі ўсё ж такі адрэагаваць на гэтыя візіты, досыць нервова ён кажа, зноўку называючы вас бандытамі. Прынамсі, прэзідэнта Украіны Зеленскага ён назваў наркаманам, ментальнымі праблемамі нейкімі псіхічнымі. І пагражае нанесці удар па Чарнобыльскай АЭС. Як, от менавіта, ён кажа пра адну цэль, якая знаходзіцца... Я думаю, што размова ідзе пра Чарнобыльскую атомную электрастанцыю. Вы ведаеце, ну, па-першае, гэта быў вельмі важны палітычны сігнал Лукашэнку. Гэта быў месседж аб тым, што яны ўсё не ўспрымаюць яго ў якасці прэзідэнта, яны лічаць яго узурпатарам, гэта было сказана падчас перамовы, а ў якасці партнёраў яны бачаць дэмакратычныя сілы. Прайшло 6 гадоў з 2020 года. Лукашэнку вельмі баліць. Баліць тое, што мы, і ён згадвае ціхушак, лахушак, што мы маем суб'ектнасць. Дэмакратычныя сілы маюць суб'ектнасць. І Святлана Ціхановская, прэзідэнт-элект, аб'яднаны пераходны кабінет, Коордынацыйная рада, усе тыя, хто падтрымлівае гэты сістэмны, інстытуцыялізаваны дэмакратычны рух. І вось гэта яму б'е проста вельмі моцна, і ён на гэта рэагуе. Зразумела, што Лукашенко ў гэтай сітуацыі выконвае ролю, якая яму прадпісаў Крэмль. І пытанне задае яму расійскі журналіст, прапагандыст, бо Лукашенко, можа, і не планаваў адрэагаваць, а менавіта расійская прапаганда прымушае яго адпаведным чынам зарэагаваць. Лукашенко таксама адназначна не кажа, хаця яго словам верыць не прыходзіцца пасля 2022 года, ці будзе Беларусь уцягнута ў вайну, ці не будзе уцягнута ў вайну. Зараз разглядаюцца некалькі сцэнараў. Напрыклад, найбольш рэалістычным сцэнаром, як піша Інстытут вывучэння вайны, гэта выкарыстанне тэрыторыі Беларусі для нанесення дронавых удараў па Кіеву, па Кіевскай вобласці, што больш блізкая дыстанцыя і будзе больш, на жаль, эфектыўна гэтыя удары, калі яны будуць адбывацца з тэрыторыі Беларусі. Дарэчы, ускосна Лукашенко таксама пацвярджаў гэта на розных вайсковых нарадах. Ён казаў, што мы будзем весці барацьбу на тэрыторыі Беларусі з ДРГ. З якімі ДРГ? Што будуць рабіць ДРГ і якой краіны будуць ДРГ? Я думаю, мы все разумеем. Вось ён акурат такі спасылаецца на гэтую версію, якую ўжо агучвалі раней пра вызваленне нейкай часткі Беларусі, там захоп раённага цэнтру тыпу Мазыра. Як вы ставіцеся да такой версіі? Ці ва ўкраіне такое абмяркоўвалася? Я думаю, што не абмяркоўваецца, але такі сцэнар тэарэтычна магчымы. І Лукашенко павінен зразумець, калі ён уцягнецца ў гарачую фазу вайны супраць Украіны, Украіна чакаць не будзе. На жаль, для мяне, як для беларуса, для беларускага палітыка, я не хацеў бы уявіць такі сцэнар, калі будуць наносіцца удары па тэрыторыі Беларусі. Але калі Лукашенко гэта зробіць, украінскі ваенны, што хлусіць Лукашенко, ён кажа, што ваенныя украінскі думаюць інакш, менавіта украінскія ваенныя заявілі пра 500 цэляў на тэрыторыі Беларусі. А першая цэль – гэта менавіта сам Лукашенко. Я не ведаю, колькі яго бункераў, магчыма, 2, там у Крылова ёсць дачы Савета міністраў, там усе міністры, пад возерам есть один бункер. Другі бункер – гэта красназнаменны баявой военны округ яшчэ за часоў Савецкага Саюза. У якім бункере ён будзе хавацца, невядома. Але першая цэль будзе менавіта сам Лукашенко. Пра гэта, дарэчы, сказаў Зеленскі. І ён сказаў пра венесуэльскі сцэнар, так як гэта было ў Каракасе, з Мадура. Спадар Павел, вось калі казаць пра рэакцыю прапаганды і, уласна, пра тое, што ёсць такія меркаванні, што візіт Ціхановскай быў зроблены ў Кіеў так наўмысна, каб раздражняць Маскву, каб раздражняць Менск, каб уцягнуць Украіну, дакладней, Беларусь у вайну там супраць Украіны. Там. Нават спадарня Канапацкая некалькі разоў кандыдатка на прэзідэнта заяўляла, што нават удар па месцазнаходжанню Владзіміра Зеленскага можа быць нанесены, бо, маўляў, Святлана Ціхановская мае нейкі трэкер і гэтым
гэтым трекерам могуць скарыстацца расійскія ці беларускія спецслужбы. Што вы думаеце пра гэта? Я думаю, што было 4 мэты. Першая мэта Украіна палітычна заявіла, што яна на баку той часткі беларускага грамадства, якая хоча вызвалення Беларусі, свабоды і дэмакратыі. Украіна дала месседж і украінскаму грамадству, якая вядзе барацьбу ў цяжкіх умовах падчас вайны, менавіта за тое, каб пабудаваць еўрапейскую дэмакратыю, што менавіта украінскае палітычнае кіраўніцтва таксама разам з дэмакратычнымі сіламі Беларусь. Трэці месседж мы казалі Лукашенко. Лукашенко не прызнаецца ў якасці прэзідэнта, партнёрам прызнаюцца дэмакратычныя сілы. Чацвёрты месседж гэта месседж Еўрапейскаму Саюзу Злучаным Штатам Амерыкі. На жаль, мы наглядаем апошнім часам, што некаторыя еўрапейскія краіны пачынаюць палітычныя кансультацыі. Я не лічу, што гэта тэхнічныя кансультацыі, не пагаджаюся з свайго досведу. Калі прыязджаюць прадстаўнікі палітычных еўрапейскіх дэпартаментаў Міністэрства замежных спраў, яны не размаўляюць пра тое, як каналізацыя працуе ў пасольствах ці як смецце вывозіцца з амбасаду. Яны размаўляюць перадусім пра палітычныя пытанні проста на нізкім узроўні. Таму гэта месседж таксама еўрапейцам і амерыканцам, што Украіна будзе стаяць за тое, каб Беларусь была вызвалена, каб Беларусь была дэмакратычнай краінай. Зрэшты, пра гэтыя кантакты выказаўся Александр Лукашенко, які распавёў пра званок Эммануэля Макрона. Давайте послухаем таксама і вернемся на нашай размовы. Я говорю, слушай, ну мы с тобой разговариваем, это практически открытая связь. О чем мы можем с тобой поговорить? После Еревана в Москву ты не приехал, в Минск ты не приехал. О чем говорит? Он мне говорит, господин президент, вы можете принять мое доверенное лицо и с ним поговорить, и чтобы он приехал и мне все это изложил. Я говорю, пожалуйста, если ты боишься в Минск прилететь, присылай свое доверенное лицо. Днями, буквально понедельник, вторник, не помню, этот человек будет здесь, не хочу называть его фамилию, он назвал координаты, и мы с ним серьезно поговорим. Это его человек, абсолютно доверенный. Навошта, на ваш погляд, Лукашенко агучыў эту інфармацыю, это падрабязна? Лукашенко хоча правесці Мінск-3. І ён робіць гэта на працягу апошніх 2 гадоў. Першы раз мы, як нашы аналітыкі НАО, расказалі пра гэта ў верасні 2024 года, і па тых звестках, якія маем, Лукашенко намагаецца са згодай Пуціна менавіта уцягнуць еўрапейскія краіны, буйнейшыя краіны, Францыю, Германію, Великабрытанію, таксама Злучаныя Штаты Амерыкі, каб сарганізаваць Мінск-3 у Беларусі і прымусіць Зеленскага. Я спытаўся падчас размовы з Владзімірам Зеленскім, як ён ставіцца да гэтай ідэі. Ён адказаў, зноў жа паўтарыўшы тую публічную і пазіцыю, якую агучваў, што ніякіх перамоваў не можа адбыцца на тэрыторыі Расіі і тым больш на тэрыторыі Беларусі, бо Беларусь разглядаецца агрэсарам. Лукашенко будзе несці адказнасць за агрэсію супраць Украіны. Але я думаю, што такі сцэнар нельга на 100% выключаць, бо Трампу ўсё роўна дзе сустракацца. І тэарэтычна ён можа пагадзіцца і проста пачне ціснуць на Украіну, калі Расія дасць згоду правесці перамовы ў Мінску. Расіі гэта выгадна. Пуціну, па-першае, пытанне бяспекі, ордэр міжнароднага крымінальнага суда не дзейнічае супраць паветранай абароны Расійскай Федэрацыі. Ён увогуле ўспрымае Беларусь, на жаль, як сваю вотчыну. І тут сапраўды могуць прымушаць Владзіміра Зеленскага, палітычнае кіраўніцтва Украіны, на гэта пагадзіцца. Вось калі гэта адбудзецца, што мы, дзе наша справа? Мы павінны вельмі дакладна даць месседж Лукашенку. Калі ён увогуле марыць пра гэта, калі гіпатэтычна мы гэта разглядаем, ён павінен спыніць рэпрэсіі, вызваліць усіх палізняволеных, дазволіць палітычным партыям працаваць, незалежным сродкам масавай інфармацыі, грамадзянскім арганізацыям, дэкрыміналізаваць жыццё. Гэта рэальна. Ён дыктатар. Ён можа гэта зрабіць на працягу аднаго тыдня і сесці за стол перамову. Вось тут мы павінны нашым еўрапейскім партнёрам вельмі дакладна зараз даводзіць гэтую пазіцыю. І пра гэта я буду размаўляць з паслом Францыі, калі саветнік Макрона едзе ў Мінск. У меня заўтра сустрэча раніцай з паслом Францыі у Польшы з просьбай давесці нашу пазіцыю Парыжу. А пра што прадстаўнік Эммануэля Макрона можа размаўляць з гэтак званымі ўладамі Беларусі, магчыма, з самім Лукашенко? Я думаю, што засцярогі да таго, што Лукашенко можа даць згоду прадставіць тэрыторыю Беларусі для дронавых атакаў па Ўкраіне, альбо справакаваць інцыдэнт. Ужо прадстаўляў у снежні мінулага года, нават быў такі інцыдэнт у 22 снежня 2025 года, калі быў удар з тэрыторыі Беларусі дронам па аднаму з цягнікоў украінскіх. Таксама не выключаем сітуацыю, што можа быць дэстабілізацыя на межах Еўрапейскага Саюза. Прэм'ер-міністр Польшы некаторы час таму сказаў, што ён разлічвае, што акт агрэсіі можа быць здзейснены ў адносінах да адной з краін-членаў ЕС, нават не на працягу гадоў, а магчыма на працягу месяцаў. Зараз сітуацыя ў НАТО даволі спецыфічная. Яна не выглядае добра, давер не на 100%, таму
калі Пуціну гэта рабіць, то тэоретычна зараз. Якая мэта Пуціна? Ён пазбавіў дапамогі Злучаных Штатаў Амерыкі Украіну. Фактычна ЗША не дапамагае, прадае зброю. Ён хоча пазбавіць дапамогі для Украіны з боку Еўрапейскага Саюза. Бо зараз галоўны партнёр Украіны, Еўрапейскі Саюз. Як гэта зрабіць? Ударыць па тэрыторыі ЕС. Дзеля таго, каб ЕС сканцэнтраваўся уласна толькі на сваёй абароне і не даваў адпаведныя ўзбраенні Але Украіне. ж, я думаю, у Менску добра разумеюць, што гэта вельмі кепскі сцэнарый для Александра Лукашенка ў тым ліку. Зразумела, Лукашенко гэтага не хоча. Я не буду казаць, што ён там вельмі ахвотна. Пытанне, ці ёсць яго суб'ектнасць. Вось у чым розніца паміж дыктатарам і кіраўніком дэмакратычным? Дэмакратычны кіраўнік абапіраецца на грамадства. І вось грамадства украінскае змагаецца за сваю свабоду, бо яно абрала гэтага прэзідэнта і змагаецца за свабоду разам з прэзідэнтам. Калі Лукашенко, на каго ён апіраецца? Ён апіраецца на сваіх сілавікоў, але ў асноўным на Крэмль, які захаваў яго пры ўладзе. Ён на сёння мае мінімальны, самы нізкі ўзровень суб'ектнасці, бо ён фактычна не мае ўласнай знешняй палітыкі, палітыка падпарадкаваная знешняя інтарэсам Расіі, і не мае незалежнай вайсковай палітыкі, бо ён выконвае ваенна-стратэгічныя задачы ў інтарэсах Расійскай Федэрацыі. Калі ён хоча абаперціся на грамадства, вось пытанне хоча, ну тэоретычна гэта можа быць той жа круглы стол, размова. Тады ён можа сказаць Пуціну: Пуцін, слухай, у мяне грамадства кажа, не, мы гэтага не хочам. А на сённяшні дзень на каго ён можа абаперціся? Ну, на ўсебеларускі народны сход. Хацеў толькі пра гэта і сказаць, дарэчы, так. Ну, гэта такая гульня, ён можа гэта згуляць, бо толькі ўсебеларускі народны сход прымае рашэнне, напрыклад, аб удзеле ўзброеных сілаў Беларусі на тэрыторыі трэцяй краіны. Ён можа згуляць з Пуцінам так, сказаць сходу: прагаласуйце за, альбо прагаласуйце супраць, і прыйсці да Пуціна сказаць: слухай, у меня тут усебеларускі народны сход прагаласаваў супраць.